Рагачоў на 5 гадоў старэйшы за Маскву і равіснік Гомеля. Упершыню ў летапісах ён узгадваецца ў 1142 годзе. І такая лічба. Па колькасці насельніцтва Рагачоў – 7-й горад Гомельскай вобласці. Сёння тут пражываюць каля 35 тысяч чалавек. Запланаваным на 4 верасня днём пісьменнасці ў Рагачове звязваюць вялікія надзеі. Па сутнасці, гэта магчымасць правесці дадатковыя работы па добраўпарадкаванні горада, плюс надаць новы імпульс культурнаму жыццю, што, дарэчы, у год культуры асабліва актуальна. Напрыканцы мінулага года ў горадзе адкрылі першы на Гомельшчыне дом кнігі, які сёлета пачне працаваць у адпаведнасці са сваёй назвай. У прыватнасці, апрача непасрэднай работы дарослай і дзіцячай бібліятэк, тут будзе арганізаваны продаж літаратуры. Зараз, дарэчы, у Рагачове няма ні адной спецыялізаванай кніжнай крамы, апрача таго, да дня беларускай пісьменнасці у доме кнігі рыхтуюць некалькі акцый. Конкурс к 120-летию Кондрата Крапівы. Конкурс проходит по нескольким номинациям. Это и лучшее представление творчества автора, это и конкурс чтецов на лучшее произведение, это лучшая театрализация, ну и многое-многое другое. Узгадаюць падчас дня беларускага пісьменства і аб такой гістарычнай падзеі, як 75-годзе пачатку вялікай айчыннай вайны. Тут бадай цэнтральнае месца адведзена Рагачоўскаму музею народнай славы. Сёння ў яго адкрытай экспазіцыі шмат матэрыялаў, якія выклікаюць нязменны інтарэс наведвальнікаў. Унікальныя малюнкі горада, зробленыя адразу пасля вызвалення, напрыклад, ці асабістыя рэчы удзельніка баёў за Рагачоў, прыёмнага сына Сталіна, генерал-маёра Артёма Сяргеева. Да дня пісьменнасці экспазіцыю плануецца аднавіць і зрабіць яшчэ больш цікавай. Але толькі гэтым работнікі установы не абмяжуюцца. У нас планируется инсценировка отрывка пьесы Макаёнка Лявоніха «На орбите». Каплановские чтения, посвященные творчеству нашего земляка, всемирно известного художника, графика Анатолия Львовича Каплана. И выставка его работ подлинных. Олег Сентюров, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Зарагачова.